Я думаю, што трэба трохі растлумачыць, што сёння за дзень. Сёння першае. Гэта 14-й дзень майго чэлленджа 30 дзён бега. Заўтра ўжо будзе палова, што, собственно, вау. Вось, сёння ў мяне была першая прабежка не дома. Сёння у меня была пробежка ў Варшаве, таму што мы сюды прыехалі на канцэрт гурта «Палынь». Я вам так скажу, сёння адавы дзенёк, таму што перад прабежкай у мяне было 20 ці 22 тысячы крокаў, якія я зрабіла ў конверсах. Людзі, якія насілі конверсы, разумеюць, што гэта абутак не для доўгіх шпацыраў. І потым я яшчэ, дзякуй Богу, не ў конверсах, але ўсё ж такі пабежала гэтыя 4 кіламетры. Карацей, дзень сёння такі. Я зразумела такі факт, што я ўжо дастаткова даўно не жыла на высокім паверхе. Мы тут заселіліся ў апартаменты, і мы знаходзімся на 7-м паверхе. І ў нас тут такі від, я вам зараз покажу. Давайте я нават акошка вам... Ой, адчыню. У нас тут захад сонца, вы просто паглядзіце. Я не ведаю, як для вас, але для мяне гэта нейкі цуд, таму што я сапраўды ўжо не памятаю, калі я так высока жыла. Мне здаецца, мы здымалі нешта яшчэ у нейкіх вандроўках, тыпу там, можа, на 4-м паверхе, але мне здаецца, на 7-м я даўно не была. І зараз мяне гэта прям так, ведаеце, асеніла, што я вельмі высока знаходжуся. Мне вельмі падабаецца від з нашага акна, тут шмат дрэвак, вельмі шмат зелені, новае будаўніцтва. Вось, я увогуле люблю Варшаву, і я зараз гляджу ў акно і разумею, што мне гэта вельмі-вельмі нагадвае Мінск, хаця ў Мінску такіх, як бы, будынкаў няма. Там нейкі такой іншы стыль, іншая архітэктура новага будаўніцтва, але, тым не менш, вельмі падобны на Мінск. Песни поют, знаешь? Все сразу понимают, кто я. И откуда я. Роблю послебеговую каву. Ой, сколько там мне ChatGPT писал? 94, 93 градуса. Стараюсь робить по технологии. До речі, у меня уже амаль что сканчивается моя растворимая кава. У меня вот такая была. Я жадаю, каб яна ўжо хутчэй скончылася, таму што мне ўжо як бы не церпіцца набыць новую каву. Я падумала, што ў мяне абавязкова у доме павінна быць растворимая кава. Хачу купіць якую-небудзь іншую. Гэта такі, ведаеце, класік. Гадзін у аўтобусе. Дзіўна, але гэтым разам не было асабліва складана, і час пролецеў дастаткова хутка. Я думаю, што гэта таму, што я еду туды, абратна ехаць заўсёды складаней. Моя першая ў жыцці прабежка. Мало таго, што ў новым горадзе, так яшчэ і ў новай краіне. Зразумела сапраўды для сябе, што ў новых мясцінах вельмі цікава бегаць, і час ідзе хутчэй. Вось, здаецца, што я магла б зрабіць сёння нейкую класную, такую доўгую прабежку, таму што мне вельмі цікава. Я тут, ведаеце, вось у такіх мясцінах. Тут такія прыватныя дамы, лес, вельмі прыгожа. Вось, але
7 гадзін у аўтобусе і новая незнаёмая мясцовасць. Абойдземся без 10-кіламетровай прабежкі. Дай-то Бог зрабіць хаця б 3 км. What a beautiful day. Я бачу жанчыну, якая у пухавіке, штанах, у капюшоне. Таксама мне здалося, што вельмі цёпла. Але пагода сапраўды вельмі класная, проста пасля даждзя самая лепшая для прабежкі. Толькі патрэбна ўжо хутчэй пачаць двигацца, каб не змерзнуць. У мяне стойкае адчуванне, што гэта самы зялёны горад, у якім я калі-небудзь была ў сваім жыцці. Я проста ў захапленні. Я абажаю Нямецчыну. Вось за гэта. Вось чаму няма такога ў Польшчы? Вы мне растлумачыце.
хочу сказать. Пускай люди сами посмотрят и сами что-нибудь скажут. Все, тихо. Так, ми знаходимося у Кракові. Я у Кракові вже третій раз. І я забула, який Краков пригожий. А я ще забула, який він туристичний. Я б сказала, занадто. Але вельми пригожий. І я розумію, чому так шмат туристів тут. Ми заселились у готель. І, на жаль, сьогодні сапраўды надвор'е не лётнае, так сказаць. Вось, і мне нават не хочацца, няма жадання выходзіць на прабежку, але прабежку зрабіць трэба, і я подумала, што, магчыма, сённяшняя прабежка будзе самая цікавая, таму што я буду бегаць проста у нумары. Крінж, але на вуліцы... Ой, ну на камеры прыгожа, але там дождж, ветер і, ну, неяк... Ну, что-то, не ведаю, яшчэ такая мясцовасць, ведаеце, я вось гэта ўсё не люблю. Вось гэтыя шырокія гэтыя дарогі, шум, пераходаў амаль што тут няма, трэба крацей. Вось, але зверху знаходзіцца дастаткова прыемна. Вось, калі ты там стаіш, ты маленькі такі, і ўсе гэтыя шырокія дарожкі. Мне такое не падабаецца, гэта не мой вайб. Так што зараз буду бегаць просто ў нумары. Потому что тогда мы бы не увидели... Вот вокзал. Шановні сябры,
Я закончыла свой чэлендж 30 дзён бега, і я жыва, здарова, і здаецца, у мяне ўсё добра. Я думала падзяліцца нейкімі думкамі наконт гэтага чэленджа, але з аднаго боку у мяне шмат думак, і мне здаецца, што гэта вельмі моцна паўплывала на я нават не ведаю, як сказаць, на маё жыццё, давайте скажем так пафасна, але ў той жа момант мне нібыта складана выразіць усе гэтыя думкі, усе гэтыя змены у словы. Гэта пракачала маю тэхніку бега, так як я чалавек, які бег сапраўды любіць, і да гэтага бегала прыкладна 2 гады. Перыядычна ў мяне былі нейкія перапынкі там нават на некалькі месяцаў у халодныя перыяды года, але тым не менш бегаю я ўжо даўно, і мне гэтая справа падабаецца, і мне вельмі хацелася зрабіць так, каб мои прабежкі былі максімальна камфортнымі для мяне, і каб я, ведаеце, я хацела, каб бег для мяне быў не складаней, чым шпацыр. І на 100% дасягнула я гэтай мэты, таму што зараз для мяне бег гэта нешта супер простое. Мне не цяжка збірацца на прабежку, і мне не цяжка бегаць. Карацей, я адчуваю сябе супер натуральна падчас бега. Для мяне гэта ўжо нібыта сапраўды за гэтыя 30 дзён стала нейкай такой звычайнай, нармалёвай штукай, якая прысутнічае ў маім жыцці. Я думаю, што я гэтай мэты дасягнула дзесьці на дзень 13, наколькі я памятаю, і я думала ўжо потом, навошта мне працягваць гэты чэлендж, але ў той жа момант, канешне, я працягвала бегаць, і думаю, што мне пракачалася яшчэ нейкая такая, ведаеце, мышца дысцыпліны. У мяне ёсць такая асабістая тэорыя, якую я сама прыдумала, і апошнім часам яе ўжо пачынаю камусьці расказваць. Не ўпэўнена, што гэта тэорыя ўжо гатова да таго, каб яе пачуў свет, але скажу кратка. Гэта такая тэорыя жыццёвага катла, у якім там нешта варыцца, і, карацей, гэты бег, ён дадаў бурлення гэтаму катлу. Я думаю, што заўсёды, калі мы робім у нашым жыцці нейкія мелкія, такія маленькія крокі, гэта дадае трохі больш агня гэтаму катлу, і ён пачынае бурлець, кіпець і падкідваць вам яшчэ нейкія новыя, напрыклад, мажлівасці. Нешта новае, карацей, у жыццё падкідваць, і нават калі гэтыя справы, якія вы робіце, крокі, якія вы робіце, яны вельмі маленькія, і здаецца, што ні на што не ўплываюць, усё роўна нешта пачынае мяняцца. Нейкія новыя магчымасці, думкі прыходзяць у ваше жыццё. І гэты чэлендж мой, ён таксама паўплываў на тое, што у мяне з'явіліся нейкія новыя напрамкі для разважанняў, якія датычацца нейкіх іншых сфер майго жыцця. Штодзённы бег, ён мяне разварушыў і дадаў мне нейкага жадання займацца нейкімі новымі рэчамі. Ладно, не ведаю, што яшчэ сказаць. Асноўны вынік такі. Бегаць я навучылася, адчуваць сабе нармалёва падчас бега я навучылася, зрабіла так, каб бег увогуле не быў для мяне нейкай складанай такой цяжкай справай. Дадала сабе нейкага такога натхнення на нейкія іншыя рэчы, над якімі можна папрацаваць. Зараз восстанавливаю свае сілы і буду бегаць далей. Так што такі справ, сябры. Усім бег.